Ці ведаеце вы, колькі каштуе чалавечае жыццё, калі яго выміраць у кардонных каробках і чырвоных грузавіках? У лютым 2022 года, калі палова свету была ўпэўненая, што Кіеў упадзе за некалькі дзён, адна прыватная лагістычная кампанія прыняла рашэнне, якое супярэчыла ўсім законам бізнесу, здаровага сэнсу і карпаратыўнай бяспекі. У той час, як дзяржаўныя волаты завісалі ў бюракратычным шоку, а замежныя амбасады эвакуяваліся ва Львоў, кіроўцы гэтай службы працягвалі ехаць у бок фронту. Гэта не былі вайскоўцы, яны не давалі прысягі, але менавіта яны сталі тымі капілярамі, праз якія акупаваная і параненая краіна працягвала атрымліваць кроў, лекі, бронекамізэлькі, дзіцячае харчаванне і сувязь з домам. Як звычайная кур'ерская служба, якая пачыналася з некалькі тысяч даляраў у кішэні 2 студэнтаў, змагла ператварыцца ў артэрыю нацыянальнай бяспекі і выстаяць там, дзе пралічылася найлепшая разведка свету. Адказ на гэта пытанне хаваецца не ў справаздачах маркетолагаў, а ў гісторыі поўнай зрад, фатальных памылак, крымінальных спраў і аднаго вельмі рызыкоўнага рашэння, якое магло альбо знішчыць кампанію, альбо зрабіць яе неўміручай. Гэты феномен варта вывучыць кожнаму, хто спрабуе зразумець, як працуе сучаснае грамадства ва ўмовах глабальнай катастрофы. Нова пошта сёння – гэта не проста брэнд. Гэта посткаланіяльны цуд, які даказаў, што гарызантальныя сувязі вольных людзей заўсёды мацнейшая за самую жорсткую імперскую вертыкаль. У рэгіёне, дзе стагоддзямі панаваў прынцып, што без каманды зверху нічога не рухаецца, з'явілася сістэма, здольная прымаць рашэнні на ўзроўні звычайнага кіроўцы або аператара аддзялення. Але перад тым, як мы зазірнем у застрашваючыя і гераічныя падзеі апошніх гадоў, давайце паглядзім на тое, з чаго ўсё пачыналася. Бо менавіта там закладаўся гэты анархічны, у найлепшым сэнсе слова, ген супраціву. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. А зараз у мяне да вас каротка, але вельмі шчырая просьба. Беларускамоўны YouTube сёння знаходзіцца ў поўнай інфармацыйнай блакадзе. Алгарытмы нас ігнаруюць, а карпарацыя Google афіцыйна не падтрымлівае беларускую мову для рэкламы. Таму мы не можам прасоўваць сваё відэа за грошы. Наша адзіная сіла – гэта вы. Калі ласка, паставьце падабайку, падпішыцеся і падзяліцеся гэтым відэа, каб незалежны голас гучаў гучней. Гісторыя пачынаецца ў 2001 годзе ў Палтаве. Два 25-гадовыя сябры, Вячеслав Клімаў і Уладзімір Папяшнюк, вырашылі стварыць бізнес. У іх было 7000 даляраў, пазычаных у знаёмых і абсалютна нулявы досвед у лагістыцы. На той момант ва ўкраіне паняцце экспрэс-дастаўкі практычна не існавала. Была дзяржаўная Укрпошта, павольная змрочная бюракратычная машына, дзе пасылкі маглі ісці тыднямі. А суровыя жанчыны ў акенцах глядзелі на цябе так, нібыта ты вінаваты ім ад нараджэння. Сябры заўважылі, што буйныя кампаніі пакутаюць, бо не могуць хутка перадаваць дакументы і дробныя тавары паміж гарадамі. Першыя некалькі гадоў былі сапраўдным пеклам на колах. Заснавальнікі самі працавалі і грузчыкамі, і бухгалтарамі, і кур'ерамі. Яны насілі коробкі на спіне, начавалі на халодных складах і кожны месяц думалі, ці не прыйшоў час прызнаць паразу. Людзі проста не разумелі, навошта ім плаціць прыватнай кампаніі, калі ёсць звычайная пошта. Кампанія не прыносіла прыбытку, даўгі раслі, і партнёры апынуліся на мяжы фінансавай бездані. Але самае цікавае было яшчэ наперадзе, бо першы сапраўдны прарыў адбыўся тады, калі яны зразумелі, што іх галоўны кліент – гэта не буйны карпаратыўны бізнес, а звычайны чалавек, які хоча адправіць падарунак сваякам. Кампанія пачала расці як на дражджах, адкрываючы аддзяленні ў буйных гарадах. Яны зрабілі стаўку на хуткасць. Дастаўка за 24 гадзіны паміж абласнымі цэнтрамі стала іх ультыматыўнай зброяй. Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. Да 2008 года яны ўжо лічыліся сур'ёзным гульцом, але менавіта тады выбухнуў сусветны эканамічны крызіс.
Гэта быў першы момант, калі кампанія ледзь не спыніла сваё існаванне. Грыўня абвалілася, аб'ёмы перавозак упалі, а крэдыты трэба было выплачваць. Многія канкурэнты пачалі скарачаць персанал і зачыняць філіалы. Клімаў і Папяшнюк прынялі рашэнне, якое тады здавалася вар'яцтвам. Замест сціскання яны пайшлі ў атаку, пачаўшы экспансію ў малыя гарады і інвестуючы апошнія грошы ў аўтаматызацыю працэсаў. Як вы лічыце, ці апраўдана рызыкаваць усім падчас эканамічнага краху, альбо лепш затаіцца і чакаць лепшых часоў? Напішыце сваё меркаванне ў каментарах. Мне сапраўды цікава. Для новай пошты гэтая рызыка апраўдалася. Калі рынок пачаў аднаўляцца, яны апынуліся адзінымі, хто меў сетку па ўсёй краіне. Разам з гэтым пачаўся бум інтэрнэт-гандлю, і кампанія стала фактычна манапалістам у дастаўцы тавараў з онлайн-крам. Але вялікі поспех заўсёды прыцягвае вялікія праблемы, асабліва ў краінах з высокім узроўнем карупцыі. У 2014 годзе, пасля рэвалюцыі годнасці і пачатку маскоўскай агрэсіі на Донбасе, кампанія страціла дзесяткі сваіх аддзяленняў у Данецку і Луганску. Гэта быў велізарны фінансавы і псіхалагічны ўдар, бо частка інфраструктуры была проста разрабаваная так званымі акупацыйнымі ўладамі. Аднак сапраўдны ўнутраны скандал і найніжэйшая кропка ў гісторыі брэнда адбыліся крыху пазней, у 2018 годзе. Генеральная пракуратура ўкраіны абвінаваціла новую пошту ў маштабным пераводзе грошай у гатоўку, невыплаце падаткаў і нават у транспартаванні наркатычных рэчываў. У офісах кампаніі па ўсёй краіне пачаліся ператрусы. Спецназ блакаваў працу мікрааўтобусаў, пракуроры канфісковалі дакументы і камп'ютары. Грамадства было шакаванае. Адзін з самых любімых нацыянальных брэндаў спрабавалі альбо знішчыць, альбо банальна адціснуць на карысць уплывовых чыноўнікаў. Заснавальнікі адкрыта заяўлялі пра ціск на бізнес і адмовіліся ісці на кулуарныя дамовы. Гэта была вайна на выжыванне. Кампанія смагла адбіцца дзякуючы публічнасці і каласальнай падтрымцы кліентаў, але гэты вопыт навучыў іх галоўнаму. Дзяржава ў любы момант можа стаць ворагам, а адзіная твая абарона – гэта давер людзей. Прайшло ўсяго некалькі гадоў, і гэты давер прайшоў праз самае страшнае выпрабаванне. 24 лютага 2022 года пачалося паўнамаштабнае ўварванне. Першыя некалькі гадзін былі паралічам для ўсёй лагістычнай сістэмы. Склады вакол Кіева, Харкава і Дняпра апынуліся ў зоне баявых дзеянняў або пад ракетнымі ударамі. Шмат у каго ўзнікла паніка, кіроўцы баяліся выходзіць у рэйсы, менеджеры спрабавалі выратаваць свае сем'і. І вось тут кіраўніцтва прымае тое самае рызыкоўнае рашэнне, пра якое мы казалі на пачатку. Пан або прапаў. Замест таго, каб замарозіць працу і захаваць рэсурсы, яны адкрываюць склады і абвяшчаюць, што аддзяленні будуць працаваць там, дзе гэта фізічна магчыма, а дастаўка вайсковых і валанцёрскіх грузаў становіцца абсалютным прыярытэтам. Кампанія фактычна скасавала тарыфы для гуманітарнай дапамогі, узяўшы ўсе выдаткі на сябе. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. Чырвоныя машыны ехалі па пустых трасах пад агнём, калі насустрач ім рухаліся толькі калоны бежанцаў і танкі. Гэта быў не проста бізнес. Гэта была дэцэнтралізаваная партызанская лагістыка. Калі аддзяленне ў Чарнігаве або Харкаве разбуралі ракеты, супрацоўнікі на наступны дзень выдавалі пасылкі з аўтамабіляў або ў падвалах. Цікава, што менавіта ў гэты перыяд Нова пошта сутыкнулася з сур'ёзнай крытыкай унутры краіны. Некаторыя карыстальнікі абураліся, што падчас вайны кампанія ўсё ж такі падняла тарыфы на прыватныя перавозкі і пачала больш жорстка кантраляваць змесціва каробак, баючыся правакацый і выбухоўкі. У сацыяльных сетках пачаліся гарачыя дыскусіі. Ці мае права прыватная структура зарабляць грошы падчас нацыянальнай трагедыі, нават калі яна выконвае велізарную валанцёрскую працу? Дзе праходзіць мяжа паміж неабходнасцю бізнесу выжываць і маральным абавязкам перад грамадствам падчас вайны? Напішыце, калі ласка, што вы думаеце? Кампанія тлумачыла гэта проста.
Калі мы не будзем зарабляць, мы не зможам плаціць за паліва, рамантаваць машыны і выплачваць заробкі тысячам людзей, якія штодня рызыкуюць жыццём. І яны не проста выжылі, яны пачалі міжнародную экспансію. Пад брэндам Nova Post яны адкрылі дзесяткі аддзяленняў у Польшчы, Германіі, Чэхіі, Румыніі і іншых краінах Еўропы, каб звязаць мільёны ўкраінскіх уцекашоў з іх дамамі. Гэта быў небывалы выпадак у гісторыі рэгіёна, калі кампанія падчас каласальнай вайны на ўласнай тэрыторыі здолела выйсці на канкурэнтны еўрапейскі рынак. Але міжнародны поспех прынёс і новую хвалю крытыкі, ужо ад еўрапейскіх лагістычных гігантаў, якія пачалі бачыць у Новай пошце небяспечнага і вельмі агрэсіўнага канкурэнта. Ейныя стандарты хуткасці і сервісу аказаліся значна вышэйшымі за тое, да чаго прывыклі еўрапейцы. Пачаліся бюракратычныя праверкі, спробы запаволіць атрыманне ліцэнзій, абвінавачванні ў дэмпінгу цэн. Больш за тое, у самой Украіне брэнд рэгулярна трапляе ў скандалы, звязаныя з бяспекай персаналу. Трагічны выпадак у кастрычніку 2023 года, калі расійская ракета пацэліла ў тэрмінал пад Харкавам, забраў жыцці 6 супрацоўнікаў, яшчэ 17 былі параненыя. Кампанію тады папракалі ў тым, што нават пасля абвяшчэння паветранай трывогі людзі заставаліся на працоўных месцах, каб паспець адправіць грузы. Кіраўніцтва апраўдывалася тым, што паміж запускам ракеты з Белграда і прылётам праходзіць менш за хвіліну, і фізічна паспець у сховішча практычна немагчыма. Пасля чаго яны пачалі будаваць капсулы бяспекі прама ўнутры сартавальных цэхоў. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. Цяпер, калі мы прайшлі праз гэты шлях ад палтаўскага гаража з $7000 да міжнароднай карпорацыі, якая працуе пад бомбамі, давайце вернемся да пытання, якое мы задавалі на пачатку. Колькі каштуе чалавечае жыццё ў каробках і чырвоных грузавіках? Гісторыя Новай пошты даказала, што цана гэтага жыцця абсалютная. Кампанія зразумела, што яе капіталізацыя вымяраецца не мільярдамі на рахунках, а колькасцю выратаваных людзей і захаваных сувязяў. Галоўны практычны урок гэтай гісторыі для кожнага з нас, і асабліва для нас, беларусаў, відавочны. Незалежная, дэцэнтралізаваная інфраструктура – гэта тое, што ратуе нацыю ў час катастрофы. Калі дзяржава ператвараецца ў рэпрэсіўную машыну або паралізуецца пад знешнім ударам, менавіта прыватная, гарызантальная ініцыятывы і бізнес з нацыянальнай пазіцыяй становяцца апошняй лініяй абароны. І гэта мае апошняе пытанне да вас. Як вы лічыце, ці здольнае беларускае прыватнае асяроддзе ў будучыні стварыць нешта падобнае па маштабе і адказнасці, калі прыйдзе час вырашальных змен? Я вельмі спадзяюся, што гэта так і будзе. А як вы думаеце? Калі вам спадабалася гэта відэа, калі ласка, падтрымайце наш канал. Паставьте лайк, подпишитесь на каментары, націсніце на званочак, каб не прапусціць новыя выпускі і адправце спасылку сябрам. Беларускамоўны контент павінен жыць і развівацца, нягледзячы на любыя ігнараванні алгарытмаў. Дзякуй, што былі з намі, трымайцеся разам, верьце ў свае сілы і памятайце. Кожны маленькі крок, кожнае прагледжанае відэа і кожная беларуская фраза набліжаюць нашу супольную перамогу над цемрай. Да сустрэчы ў наступным відэа.